Залаты век Беларусі. Зорны час Мікалая Радзівіла. Вясна 1554 году была нялёгкай для луцкага біскупа Валеріяна Пратасевіча. У берасці літоўскім, важным горадзе луцкага біскупства, ужо больш за год нейкі Сімон Зак, выхаванец Кракаўскага універсітэту, прапаведуе навуку швайцарскага геретыка Жана Кальвіна. І мала таго, што прапаведуе. Найгоршае, што яго слухаюць. Не толькі берасцейцы, але нават шляхта з ваколіцаў кожную нядзелю збіраюцца на замку, дзе спыніўся гэты вераадступнік, каб паслухаць, як яны кажуць Слова Божае. Усё шукаюць нечага новага, не падабаецца ім вера продкаў. Трэба тэрмінова прымаць меры, а то гэтая зараза распаўзецца па ўсёй Літве, як лютарава герэзія апанавала Нямецчыну. Біскуп паклікаў пісара і загадаў пісаць позву на біскупскі суд у Янаў-Палескі для геретыкоў, якія перакручваюць праўдзівую навуку хрысціянскую. Сімона Зака, Гераніма Пякарскага і Альбінуса у вялікай хрысціянскай міласэрнасці, даючы ім шанец вырачыся сваіх памылак і вярнуцца ва ўлоне каталіцкай царквы. У позве загадаў таксама адзначыць, што падсудныя могуць прыехаць на паседжанне суду толькі ў таварыстве 4 асобаў, сяброў ці сваякоў. 22 красавіка біскуп Пратасевіч сеў у сваю карэту і паехаў у Янаў. Ужо пад'язджаючы да мястэчка, заўважыў ён на гасцінцы вялікі конны аддзел. Гэта Зак і Пякарскі ехалі на біскупскі суд. Праўда, з імі было не 4, але 300 чалавек берасцейскай шляхты, усе на конях, у панцырах, з дзідамі і шаблямі. Толькі гэтыя вершнікі адрозніваліся ад тых шляхецкіх загонаў, якія неаднойчы сустракаў луцкі біскуп у сваім жыцці. Не было чуваць п'яных крыкаў, лаянкі, ніхто не біў сябе ў грудзі, нешта даводзячы іншым. Коні ішлі няспешна, а кожны вершнік трымаў у руцэ разгорнутую Біблію. І ў рытм конскай хады ў неба ўзносіліся словы псальмаў, чытаных гэтым незвычайным войскам. Што мусіў рабіць у гэтай сітуацыі кіраўнік луцкага біскупства? Стаць тварам у твар з 3 сотнямі ўзброеных, дасведчаных у бітвах ваяроў? Што ён ім скажа? Біскуп Пратасевіч вырашыў не рызыкаваць, загадаў павярнуць карэту і завочна прысудзіў Зака і яго таварышаў на выгнанне і канфіскацыю маёмасці. Чаму біскуп, голас якога яшчэ нядаўна шмат значыў для шляхты, які меў шматлікія каралеўскія прывілегіі, нічога не мог зрабіць з нейкім прапаведнікам? Што адбылося ў вялікім княстве, што ідэі рэфармацыі здабылі так шмат прыхільнікаў? Адказ на гэтае пытанне звязаны з дзейнасцю аднаго з найвыбітнейшых дзеячоў беларускай рэфармацыі князя Мікалая Радзівіла Чорнага, чалавека, які шырока адчыніў дзверы абнаўленню хрысціянства ў Беларусі, на працягу некалькіх гадоў зрабіўшы вялікае княства краінай рэфармацыі. Мікалай Радзівіл Чорны нарадзіўся ў Нясвіжы 4 лютага 1515 году. Рана застаўшыся без бацькі, ён разам з малодшым братам Янам і сястрой Ганнай быў узяты на выхаванне на каралеўскі двор у Кракаў. У Кракаве малады магнат вучыўся ва ўніверсітэце, а таксама набываў веды, неабходныя для дзяржаўнага дзеяча, назіраючы палітычнае жыццё польскай сталіцы. Няножку чорны Мікалай атрымаў крыху пазней з-за колеру сваёй барады, чым адрозніваўся ад свайго страечнага брата, вялікага гетмана літоўскага Мікалая Радзівіла Рудога. Знакаміты ў вялікім княстве магнацкі род Радзівілаў заўсёды славіўся сваім патрыятызмам. Не быў выключэннем і Мікалай Чорны. У гэты час палітычнае жыццё вялікага княства літоўскага перажывала застой, выкліканы шматгадовай адсутнасцю вялікага князя Жыгімонта Старога ў дзяржаве, які наведваў Вільню раз на некалькі гадоў, астатні час жывучы ў Кракаве. Мікалай Радзівіл, бачачы, як дзяржава гібее без адпаведнага лідарства, прапанаваў беларускім магнатам звярнуцца да Жыгімонта Старога з просьбай аб перадачы рэальнай улады ў княстве сыну караля Жыгімонту Аўгусту, які ў 1529 годзе быў ужо фармальна абраны і на польскі, і на літоўскі трон. Гэтая прапанова Чорнага патрапіла на добрую глебу, і восенню 1544 году на берасцейскім сойме Жыгімонт Аўгуст дэ-факта становіцца ўладаром вялікага княства літоўскага. 30-гадовы Мікалай Радзівіл стаў галоўным дарадцам і правай рукой вялікага князя, з якім яго звязвалі доўгія гады сяброўства яшчэ з часоў знаходжання ў Кракаве пры каралеўскім двары. Гэтая пазіцыя Чорнага была замацаваная пасадаю вялікага маршалка, найважнейшай пасля канцлера пасадаю ў вялікім княстве, якую надаў свайму сябру Жыгімонт Аўгуст. Да кампетэнцыі маршалка належала судовая ўлада вышэйшай інстанцыі і пытанні знешняй палітыкі краіны.
Уплыў Мікалая Радзівіла на дзяржаўныя справы яшчэ больш павялічыўся, калі неўзабаве Жыгмонт Аўгуст закахаўся ў Барбару Радзівіл, стрыечную сястру Чорнага. Маладая ўдава троцкага ваяводы жыла тады ў палацы свайго брата Мікалая. Князь часта наведваў яе, і вестка пра гэта разышлася па ўсёй краіне. Браты Барбары звярнуліся да свайго валадара, просячы, каб сваімі заляцаннямі да іхняй сястры не прыносіў няславы роду Радзівілаў і не наведваў палац на Лукішках у іх адсутнасць. Жыгемонт Аўгуст згадзіўся і нейкі час да Барбары не прыходзіў. Аднойчы, пачуўшы, што браты выехалі з Вільні, вялікі князь парушыў сваё слова і патаемна з'явіўся на Лукішках. Але ўвайшоўшы ў палац, замест каханай Жыгемонт Аўгуст убачыў братоў Мікалая Чорнага і Мікалая Рудога. Вялікі князь не стаў хітраваць і абвесціў, што хоча ажаніцца на Барбары. «Дай жа Бог», — адказалі браты і адразу паклікалі святара. Шлюб Жыгемонта Аўгуста і Барбары Радзівіл быў патаемны, і амаль год пра яго практычна ніхто не ведаў. Толькі калі ў 1548 годзе памёр Жыгемонт стары і вялікі князь літоўскі Жыгемонт Аўгуст атрымаў польскую карону, выявілася, што малады кароль мае жонку-ліцвінку. Каб падвысіць статус сваёй сястры ў вачах польскага грамадства, Мікалай Чорны адмыслова выехаў у 1547 годзе з пасольствам у Вену, дзе атрымаў княжскі тытул з рук імператара Карла V. На працягу некалькіх наступных гадоў Мікалай Радзівіл Чорны становіцца некаранаваным каралём Літвы. У яго руках засяродзіліся найважнейшыя дзяржаўныя пасады нашай краіны. У 1549 годзе ён атрымаў пасаду троцкага ваяводы, праз 2 гады стаў канцлерам Вялікага княства. А яшчэ праз год атрымаў віленскае ваяводства, найважнейшая ваяводская пасада ў дзяржаве. Смерць каралевы не пахіснула даверу Жыгемонта Аўгуста да Мікалая Чорнага. Велікакняжскім прывілеем ён атрымаў права захоўваць у сваім архіве ў нясвіжы ўсе паперы і дакументы, звязаныя з унутранай і знешняй палітыкай Вялікага княства. І гэта прыраўноўвала нясвіжскі архіў да дзяржаўнага. Улічваючы, што Жыгемонт Аўгуст большасць часу знаходзіўся ў польскім каралеўстве, фактычная ўлада ў краіне была сканцэнтраваная ў руках Мікалая Радзівіла. Але не толькі палітычная кар'ера цікавіла князя Мікалая. Час імклівага ўзвышэння быў адначасова перыядам складаных духоўных пошукаў. Рэфармацыя, у якой жыла Еўропа 16 стагоддзя, не магла пакінуць абыякавым Мікалая Радзівіла. Упершыню ён сутыкнуўся з ідэямі аднаўлення хрысціянства падчас вучобы, калі выязджаў у Нямецчыну для завяршэння сваёй адукацыі. Вярнуўшыся ў Вільню, малады магнат пазнаёміўся з віленскімі лютэранамі. У гэты час ён блізка пазнаёміўся з Абрагамам Кульвай, палымяныя пропаведзі якога выклікалі ў маладога Радзівіла захапленне ягонай верай і ягонай перакананасцю. Калі ў 1542 годзе Кульва, ратуючыся ад пераследаванняў, выехаў у Каралявец, дзе стаў прафесарам у тамтэйшым універсітэце, Мікалай Чорны заапекаваўся хворай маці аднаго з першых прапаведнікаў рэфармацыі ў Вільні. У той самы час Ян Радзівіл, малодшы брат Чорнага, паехаў на лячэнне ў Італію. Па дарозе ён заехаў у Віттенберг і пазнаёміўся там з Філіпам Меланхтонам, вучнем і наступнікам Марціна Лютера. Пабыўшы некаторы час у сталіцы рэфармацыі, Ян Радзівіл прыняў евангельскае вучэнне і стаў гарачым яго вызнаўцам. Наступныя 2 гады, якія ён правёў у Італіі, толькі ўмацавалі Яна ў слушнасці зробленага выбару. Вярнуўшыся на радзіму, Ян Радзівіл пачаў прапаведаваць вучэнне Лютера сярод усіх сваіх шматлікіх сваякоў. І хоць віленскі біскуп Павал Гальшанскі крывым вокам глядзеў на дзейнасць маладога рэфарматара, нічога зрабіць яму не мог. Тым больш, што да рэфармацыі пачаў схіляцца дзядзька Радзівілаў, найбагацейшы магнат Вялікага княства Станіслаў Кіжгайла. Але лявіна падзеяў, актыўнымі ўдзельнікамі якіх стаў Мікалай Чорны, адцягнула яго ад прыняцця акрэсленай духоўнай пазіцыі. Напружаны берасцейскі сойм, агітацыя за Жыгемонта Аўгуста, пасада маршалка, пасольствы, паседжанні паноў рады, патаемны шлюб Жыгемонта Аўгуста і Барбары Радзівіл, смерць Жыгемонта Старога і каранацыя Жыгемонта Аўгуста, каранацыя Барбары, дзеля якой Мікалай Чорны вымушаны быў больш за год пераадольваць супраціў магнатаў польскага каралеўства, шлюб з Альжбетай Шыдлавецкай, атрыманне тытулу князя, выправа супраць крымскіх татараў на Валынь. Здаецца, што няма часу, каб спыніцца і задумацца. У 1551 годзе раптоўна памірае стрыечная сястра Мікалая Радзівіла, каралева Барбара. Праз некалькі месяцаў адыходзіць у вечнасць малодшы брат Ян. Смерць блізкіх людзей заўсёды прымушае чалавека думаць аб сэнсе жыцця. Мікалай Чорны затрымаўся ў сваёй дзейнасці. Чалавек як трава, і ўсякая слава ягоная як краска травы. Засохла трава і краска апала, але слова Господа трывае вечна.
Прыйшлі на памяць словы з Бібліі, якая з новай сілай пачала прыцягваць да сябе князя Мікалая. З далёкага Віттенбергу прыйшоў ліст. Гэта Філіп Меланхтон прыслаў элегію на смерць Яна Радзівіла. Канцлер Вялікага княства зноў і зноў узгадваў словы брата, як той расказваў пра Марціна Лютера, пра апраўданне верай, пра малітву, пра Біблію. Шукаючы адказу на свае пытанні, Мікалай Чорны звяртаўся да збораў велікакняскай бібліятэкі, у якой знаходзілася шыкоўная Біблія ў перакладзе Лютера з яго ўласным прысвячэннем Жыгемонту Аўгусту. Каментар Кальвіна да пасланняў апостола Паўла, прысвечаны вялікаму князю літоўскаму, мноства евангельскай літаратуры, асабліва той, што друкавалася ў караляўцы, па загаду прускага герцага Альбрэхта. Князя Мікалая глыбока ўзрушыў палымяны зварот да хрысціянскай шляхты нямецкай нацыі Лютера, прымусілі сур'ёзна задумацца настаўленне ў хрысціянскай веры Кальвіна, іншыя творы айцоў рэфармацыі. У кастрычніку 1556 году ў адкрытым лісце да папскага нунцыя Ліпамана Мікалай Радзівіл напісаў, што ён быў бы рады бачыць у вялікім княстве не толькі Кальвіна, але і Меланхтона і іншых рэфарматараў. Евангельскае вучэнне захапляла князя Мікалая. Жывая вера, непасрэдныя адносіны з Богам – гэта тое, чаго так прагнула яго душа. Гэта тое, што было неабходна яго краіне. Цёплым жнівеньскім вечарам 1552 году віленскі ваявода ў атачэнні 30 вершнікаў прыехаў у Берасце, каб правесці рэвізію інвентароў берасцейскага староства. Берасцейскі кашталян, камендант замку, даючы справаздачу князю Мікалаю сярод пытанняў, якія неабходна вырашыць, узгадаў пра нейкага Сымона Зака, прапаведніка, якога аб'явілі грэтыком і які шукае прытулку ў Берасці. Віленскі ваявода ўжо чуў пра гэтага чалавека і пра ягоныя пропаведзі, таму неадкладна загадаў паклікаць яго да сябе. Назаўтра ў берасцейскім замку пачаўся банкет з нагоды прыезду князя Радзівіла. Шляхта піла віно за здароўе шаноўнага госця, але сам віленскі ваявода адмаўляўся. Амаль увесь час ён размаўляў з нейкім сціпла апранутым мужчынам, якога ніхто з запрошаных не ведаў. Праз некалькі дзён Мікалай Чорны, сабраўшы ўсіх паважаных людзей староства, урачыста аб'явіў, што ў берасцейскім замку з гэтага часу будзе арганізаваная евангельская царква. Міністрам, прапаведнікам, у якой будзе Сымон Зак, магістр тэалогіі Кракаўскага універсітэту. Гледзячы на новага прапаведніка, многія пазналі таго незнаёмца, з якім доўга размаўляў на банкеце віленскі ваявода. Вясною 1553 году Мікалай Чорны з пасольствам выправіўся да імператара Фердынанда. Праязджаючы праз нямецчыну калыску рэфармацыі, віленскі ваявода глядзеў на яе іншымі вачыма. Ён і раней быў у гэтых мясцінах, але цяпер, бачачы абноўленую нямецкую царкву, Мікалай Радзівіл канчаткова акрэсліў сваю пазіцыю як евангельскага хрысціяніна. Вярнуўшыся ў Вільню, канцлер Вялікага княства літоўскага, віленскі ваявода князь Мікалай Радзівіл Чорны публічна абвесціў, што ён вызнае евангельскую веру, вольны ад усялякага ідалапаклонства і што закладае кальвінскую царкву ў сваім палацы на Лукішках, запрашаючы туды ўсіх, хто жадае вызнаць сапраўдную веру хрыстовую. Віленскага ваяводу глыбока ўзрушылі творы Жана Кальвіна, яго бачанне хрысціянскага жыцця як служэння ўсемагутнаму Богу, разуменне, што кожны чалавек прыйшоў на гэты свет не выпадкова, а каб споўніць сваё прызначэнне. Князь Мікалай знайшоў у жэнеўскага рэфарматара адказы на шматлікія пытанні як асабістыя, так і тыя, што хвалявалі яго як аднаго з кіраўнікоў дзяржавы. У тым жа годзе Мікалай Чорны выдаў сваім коштам у Берасці катэхізм хрысціянскай веры для простага народу. Адначасова ва ўсіх сваіх велізарных уладаннях ён адкрывае новыя цэрквы, ці, як іх тады называлі, зборы, дзе збіраліся месцічы і шляхта слухаць пропаведь Слова Божага. Віленскі ваявода не шкадаваў ні сілаў, ні сродкаў, каб распаўсюдзіць веру ў жывога Бога па ўсім вялікім княстве. Яго марай было зрабіць кальвінізм пануючым веравызнаннем у нашай краіне. Праз некалькі гадоў у прадмове да кнігі навучання аб сапраўдным і фальшывым пакаянні, звернутай да Мікалая Чорнага, Лаўрын Дыскордыя пісаў: «Бо гэта яўна кожнаму і не толькі ў княстве літоўскім, што як толькі Господ Бог у сваёй міласэрнасці, сваё слова і праўдзівую навуку перад вачыма гэтага свету выявіў і аб'явіў, адразу вашая княская міласць раней за іншых Слова Божае і сапраўдную хвалу ягодную за справай Духа Святога узлюбіў і моцна ўхапіўся. І не толькі сам, але як сапраўдны апостал або другі Карнель прывёў да гэтага многіх.
Спачатку наймілейшую жонку, якая на пачатку не згаджалася і доўга працівілася з прычыны некаторых сваіх прыяцеляў, вашая князькая міласць чыстай сваёй пропаведзю і праз напаміны іншых хрысціянскіх людзей прывёў да прыняцця Слова Божага разам з дзецьмі, слугамі і служанкамі і падуладнымі сваімі. І цяпер кожны яўна бачыць і чуе, што практычна ўсе знакамітыя дамы ў княстве літоўскім і ў Жамойце і на Русі, гледзячы на прыклад і напаміны вашай княжскай міласці, часта слухаючы Слова Божае ад сваіх прапаведнікаў, прыйшлі і сёння надалей прыходзяць паводле волі і міласэрнасці Божай да пазнання Слова Ягонага. Мікалай Чорны з вялікім энтузіязмам падтрымліваў кожную ініцыятыву рэформы царквы ў Вялікім княстве. Аднак задача, якую паставіў сабе віленскі ваявода, не была простай, нягледзячы на тое, што ён меў велізарную ўладу і немалыя сродкі. Сутыкаючыся з рознымі праблемамі ў ажыццяўленні пераўтварэнняў, князь Мікалай вёў сталую перапіску з нямецкімі і швайцарскімі рэфарматарамі – Кальвінам, Булінгерам, Вольфам, Меланхтонам і раіўся з імі ў шматлікіх практычных і багаслоўскіх пытаннях. Мікалай Радзівіл не быў адзіным, хто прагнуў рэфармацыі ў Вялікім княстве. Літаральна праз месяц пасля Мікалая Чорнага аб сваім навярненні абвесцілі Геранім Хаткевіч і Станіслаў Кішка. Не прайшло і года, як паслядоўнікамі рэфармацыі сталі Валовічы, Глебовічы, Сапегі, Вішнявецкія, Войны, Пацы, Зяновічы, Агінскія, Пронскія, Нарушевічы, Шеметы і іншыя. Шляхта, як і католікі, так і праваслаўныя, масава пераходзілі ў кальвінізм, а месцічы актыўна прымалі вучэнне Лютара. Па-рознаму адбываліся гэтыя навярненні. У князя Паўла Друцкага-Сакалінскага, Цівуна Троцкага, жонка пачала хадзіць на кальвінскія набажэнствы. Князь спачатку злаваўся, крычаў, што здрадзіла веры, потым перастаў звяртаць увагу. Аднойчы падчас банкету ў віцебскага суддзі гродскага Ольбрыхта Вільчка, дом якога стаяў па суседству, нехта з гасцей выказаў геніяльную ідэю, што рабіць з непакорнай жонкою, узяць кій і выгнаць яе ад тых кальвінаў, а зборышча іхняе разагнаць. Поўны праведнага гневу на крыўдзіцеляў праваслаўнай веры князь Друцкі-Сакалінскі разам з узброенымі кіямі-слугамі пайшоў на другі канец Віцебску шукаць кальвінскі збор. Калі, аднак, увайшоў у хату, дзе ішло набажэнства, прапаведнік не толькі не спужаўся загневанага князя, але наадварот прапанаваў яму сесці на лаўку і паслухаць пропаведь. Пазней Цівун Троцкі ўзгадваў, што яго такі страх і пашана агарнулі, што нават калі б яму месца пад лаўкай паказалі, ён бы і там сеў без аніякага супраціву. Неўзабаве князь Павал пакаяўся, а праз некалькі гадоў віцебскі суддзя Гродскі зацвярджаў наданне на віцебскі кальвінскі збор. Я, князь Павел Друцкі-Сакалінскі, маршалак яго каралеўскай міласці Цівун і гораднічы Троцкі, мілуючы правдзівае Слова Божие, у зборе святом евангеліцкам прапаведанае і для размножання і розширення в ньому вірних панських, к увечній честі і фалі Пана Бога Всемогонцього, і Сина Його, єдиного Христа, Пана і Духа Святого, ку збудуванню збору святого власним коштом своїм надал і на вічність од давнього часу записав пляц і огород свой, лежачий в замку Ніжнім Вітебском. У савецкай гістарычнай літаратуры пашырана меркаванне, што галоўнай прычынай масавага прыняцця рэфармацыі беларускімі магнатамі і шляхтай было прагненне захапіць маёмасць каталіцкай праваслаўнай царквы і жаданне мець танную, невымагаючую царкву ў сваіх уладаннях. Аднак нават павярхоўнага позірку на сітуацыю ў Вялікім княстве літоўскім у сярэдзіне 16 стагоддзя дастаткова, каб абвергнуць такое цверджанне. Зямельныя ўладанні далёка не самых заможных беларускіх магнатаў, такіх як гарнастаі ці тальвашы, нашмат перавышалі ўладанні каталіцкіх біскупстваў. Праваслаўная царква жыла пераважна за кошт дапамогі заможных апекуноў і практычна не мела больш-менш сур'ёзнай уласнасці. У той жа час будаўніцтва новых збораў, распаўсюджванне ідэяў рэфармацыі, увогуле стварэнне новага вобразу царквы патрабавала немалых фінансавых выдаткаў. У дадатак рэфармаваныя цэрквы ад сваіх вернікаў патрабавалі без параўнання большай пасвячонасці, а самае галоўнае сапраўднай жывой веры. Калі звярнуцца да дакументаў таго часу, то асабістая перапіска беларускай шляхты сведчыць аб тым, што асноўнымі прычынамі іх падтрымкі рэфармацыі былі асабістая вера, народжаная слуханнем Слова Божага, і жаданне бачыць царкву адпаведную яе вобразу, апісанаму ў Бібліі. У 1556 годзе уся Еўропа чытала адказ Мікалая Радзівіла Чорнага на адкрыты ліст папскага нунцыя ў Польшчы Алёеза Ліпамана. У студзені гэтага году нунцы ў сваім лісце абвінаваціў віленскага ваяводу ў спрыянні вераадступніцтву і скрытыкаваў ягоныя погляды, заклікаючы вярнуцца да каталіцкай царквы.
Адказ Мікалая Чорнага, напісаны на лаціне і выданы ў караляўцы ў кастрычніку таго самага году, стаў своеасаблівай дэкларацыяй беларускай рэфармацыі. Віленскі ваявода фактычна першым сярод рэфармацыйных дзеячоў Вялікага княства сфармуляваў дактрыну евангельскіх цэркваў у краіне. Перш за ўсё Мікалай Чорны абверг канцэпцыю паўсюднасці ўлады папы рымскага. Мы цалкам згодныя з тым, што каралеўства Хрыстова мусіць быць адпаведна са святым пісьмом, пашырана па ўсёй зямлі ад мора і да мора, ад усіх рэк і аж да ўскраю свету. Але гэтае каралеўства зусім не такое, як імперыя Кіра ці Аляксандра ці Цэзара Аўгуста, якія славіліся сваімі незлічонымі багаццямі. Каралеўства Хрыстова – гэта духоўная еднасць людзей, дзе няма багаццяў. Сам Христос гаварыў: «Каралеўства маё не ёсць падобным да гэтага свету». Далей віленскі ваявода выказваў праграму сваіх дзеянняў дзеля рэформы царквы. Закладаючы ў сваіх уладаннях і там, куды сягае мая ўлада, зборы і аўтары новай веры, раблю тое дзеля вяртання сапраўднай веры Христовай, вольнай ад папскіх прыдумак і ідалапаклонства. Я скінуў з алтароў багоў, апраўленых у золата і срэбра, і замкнёных у скрынках, годных найвялікшай пагарды, якіх вы, як пагане, ушаноўвалі. Пры кожным у духу праўдзівай веры арганізаваным зборы ёсць прапаведніцкая катедра, з якой вернікам абвяшчаюцца не прыдумкі Скота, Эка, Пігія, Вітэлія і да іх падобных, але сапраўднае Слова Божае. Нашыя прапаведнікі добра ведаюць праўдзівую навуку Христовую і прапаведуюць не каноны і дэкрэты, а слова вечнага жывога Господа Бога. Кнігі, якія сам чытаю і іншым чытаць раю, не геретычныя, хаця б таму, што іх папскі пасол зганіў. І яны адкрываюць людзям праўдзівае Евангелле. Некаторыя з тых кнігаў я сваім коштам друкаваў і друкаваць буду. Мы, прытрымліваючыся старых канонаў, апостальскіх прыказанняў і навукі іншых святых мужоў, хочам, каб духоўныя асобы не былі разлучаныя жанчынамі, што і святое пісьмо раіць. Найсвяцейшая і найдастойнейшая святасць цела і крыві Господа майго Ісуса Христа, якая ўстаноўленая ім самім і праз збаўленне людзей нам перададзеная, шанавалася ў царкве Христовай з даўнейшых часоў. Яна і для нас свяцейшая за ўсе іншыя рэчы, і няма ніякага ідалапаклонніцтва, калі спаўняецца праўдзіва і сваім парадкам. Господи Боже, зрабі так, каб мы, адкінуўшы ўсе недарэчныя прыдумкі, звярнуліся ўрэшце да служэння, што было прынята апосталамі і існавала ў грэцкай царкве ў часы Залатавуснага і Васіля, а ў лацінскай у часы Амброзія, Гераніма і Аўгустына. Асобна князь-рэфарматар спыніўся на пытанні мовы ў царкве. Я так лічу, што ўсе людзі, узносячы хвалу, малітвы і падзякі Господу Богу за яго дабрадзействы, павінны рабіць тое з чыстымі думкамі і шчырым сэрцам. Таму неабходна, каб той, хто гэта чыніць, абавязкова ведаў мову і спасцігаў сэнс сказанага. Калі ж набажэнства адбываецца на лаціне ці на грэцкай ці на якой іншай незразумелай простаму чалавеку мове, то ён і рады быў бы шчыра маліцца Господу Богу і хваліць яго, прыкладаючы да гэтага сваё сэрца і розум, але, на жаль, не можа зразумець сэнсу сваіх словаў і сутнасці ўчынкаў. Менавіта з гэтай прычыны я так лічу, на якой мове кожны народ здольны спасцігаць таямніцы Слова Божага, на той мове трэба праводзіць святыя царкоўныя набажэнствы. Папскі пасол заяўляў, што адной з рысаў прававернасці каталіцкай царквы ёсць факт, што яна аб'ядноўвае большасць хрысціянаў, дык сумніўна, што ў такім малым зборы, да якога належыць віленскі ваявода, была б сапраўдная навука Христовая. Мікалай Чорны не абмінуў увагу і гэты закід. Ад пачатку свету праўдзівая вера, праз якую Бог аб'яўляў людзям праўду, была заўсёды ў меншасці ўцісканая. Падобна дзеецца і сёння. Таму я лепш хачу быць у гэтай пагарджанай нунцыем царкве як геретык, чым у рымскай царкве як святы. Я апякуюся добрымі і пачцівымі прапаведнікамі, якія надзвычай дасведчаныя ў сапраўднай навуцы і добрых звычаях і ведаюць праўдзівае набажэнства Христовае. Яны мне адкрываюць праўду і распавядаюць пра вечнага і несмяротнага Бога і ягоную неабсяжную волю, аб'яўленую праз адзінага Сына Ісуса Христа і перададзеную праз апосталаў. Дзеля ўкараненняў ідэяў рэфармацыі ў Вялікім княстве Мікалай Радзівіл Чорны пачаў паўсюль арганізоўваць евангельскія цэрквы. Следам за Берасцем і Вільняй кальвінскія зборы паўстаюць у Нясвіжы, Клецку, Іўі, Койданаве, Воршы. Іншыя магнаты дзейнічалі па прыкладзе віленскага ваяводы. Князі пронскія заснавалі збор у Іказні, Кішкі ў Венгрове, Дарагастайскія ў Ашмянах і так у мностве гарадоў і мястэчак па ўсёй Беларусі.
Найчасцей новыя зборы паўставалі не коштам ужо існуючых касцёлаў ці праваслаўных цэркваў. Вернікі або будавалі свае храмы, або збіраліся ў нейкіх грамадскіх ці прыватных будынках, як прыкладам на замку ў Берасці ці ў палацы Радзівіла ў Вільні. Да працы ў новапаўсталых зборах запрашаліся пастары і прапаведнікі, ведамыя дзякуючы сваёй адукаванасці і аратарскім здольнасцям, часта з-за мяжы, бо ўласных служыцеляў не хапала. Дзейнасць пастароў не абмяжоўвалася толькі правядзеннем служэнняў і прапаведаваннем на іх. Мікалай Чорны прагнуў, каб хрысціяне сталіся авангардам нацыі, таму вялікую ўвагу надаваў адукацыі. Дзякуючы яго намаганням пры кожным зборы былі адчынены пачатковыя школы, у якіх маладыя людзі вучыліся чытанню, пісьму, а таксама асновам хрысціянскай веры. Практычна ўся будучая эліта Вялікага княства, тыя людзі, якія вызначалі жыццё краіны аж да пачатку 17 стагоддзя, вучыліся менавіта ў такіх школах. Кальвінскія школы, маючы прынцыпова іншую сістэму навучання, давалі значна лепшую адукацыю, чым каталіцкія школы таго часу, і гэтым таксама спрыялі хуткаму распаўсюджванню рэфармацыі. Віленская школа, заснаваная Мікалаем Радзівілам Чорным, адначасова са зборам у канцы 16 стагоддзя прэтэндавала на ступень акадэміі, але з-за моцнага супрадзеяння каталіцкай іерархіі і караля Жыгемонта Вазы гэты праект не атрымалася рэалізаваць. Адзін з галоўных дзеячоў рэфарматарскага руху ў Вялікім княстве, князь Мікалай Радзівіл, выдатна разумеў неабходнасць кнігавыдавецкай дзейнасці для поспеху рэфармацыі ў краіне. Ён бачыў, як менавіта дзякуючы друкаванаму слову ідэі Лютера і Кальвіна сталі вядомыя ўсёй Еўропе і сур'ёзна паўплывалі на жыццё народаў. Таму амаль адначасова са зборам на замку ў Берасці віленскі ваявода заклаў друкарню, у якой сваім коштам друкаваў разнастайную евангельскую літаратуру. Катэхізмы, спеўнікі, падручнікі, палемічныя творы, каментары да Бібліі. Урэшце, у 1563 годзе Мікалай Радзівіл Чорны ажыццявіў грандыёзны выдавецкі праект – пераклад і выданне Бібліі на польскай мове. Жывая размоўная мова жыхароў Вялікага княства была ў сваёй лексіцы больш падобнай да польскай мовы, чым да царкоўна-славянскай. Таму гэтае выданне было патрэбнае не толькі хрысціянам польскага каралеўства, але магло быць выкарыстана і ў шматлікіх зборах у Вялікім княстве. Віленскі ваявода запрасіў да сябе вядомых вучоных хрысціянаў, знаўцаў гебрайскай і грэцкай моваў. І даручыў зрабіць ім пераклад усёй Бібліі з моваў арыгіналаў, стары запавет з гебрайскай, а новы запавет з грэцкай. Да канца 1562 году праца над рукапісам перакладу была скончана. І 4 верасня 1563 году з берасцейскай друкарні Радзівіла Чорнага выйшлі першыя асобнікі шыкоўна выдадзенай радзівілаўскай або берасцейскай Бібліі з уласнай прадмовай князя-рэфарматара. На гэтае выданне Мікалай Чорны ахвяраваў велізарную суму – 10 000 дукатаў, гадавы даход усіх сваіх уладанняў. Аднак віленскі ваявода ніколі не забываўся і пра патрэбы сваёй краіны, і адначасова з берасцейскай Бібліяй у нясвійскай друкарні князя Радзівіла пабачылі свет два кальвінскія выданні на беларускай мове – «Катэхізіс» і «Аб апраўданні грэшнага чалавека перад Богам», падрыхтаваныя Сымонам Будным. У звароце да князёў Радзівілаў у прадмове катэхізісу мы чытаем: «Слушная бо рэч ест, абы ваши княжецкие милости того народу язык миловатый рачили, в котором давние предки и их княжецкие милости панов отцы ваших княжецких милостей и славні прыднейшее положенство несуть». Мікалай Радзівіл Чорны і ягоныя аднадумцы сярод палітычнай эліты Вялікага княства дзейнічалі з вялікім пасвячэннем і ахвярнасцю. Сваім коштам яны закладалі евангельскія цэрквы, будавалі зборы, дзе маглі збірацца вернікі, запрашалі пастароў і прапаведнікаў для навучання праўдам веры, адчынялі школы, у якіх магла вучыцца моладзь з розных станаў грамадства, закладалі друкарні. Дзякуючы іх намаганням перакладаліся кнігі святога пісьма, пісаліся палемічныя пазнавальныя кнігі, якія пашыралі ў грамадстве ідэі рэфармацыі, друкаваліся падручнікі для школаў і катэхізмы евангельскай веры. Прыклад пачынальнікаў рэфармацыйнага руху натхняў іншых рэфарматараў, і Вялікае княства Літоўскае літаральна на вачах станавілася евангельскай краінай. На пачатку 20 стагоддзя даследчык рэфармацыі на Беларусі Пліс пісаў: «Трэба прызнаць бясспрэчным той факт, што на пачатку 60-х гадоў 16 стагоддзя кальвінскае вызнанне знаходзілася на ўзроўні пануючага веравызнання і пачынала моцна ўкараняцца тут. Даследаванні іншых гісторыкаў адназначна пацвярджаюць гэтыя словы. Мерчынг, аўтар спецыяльнага даследавання аб колькасці евангельскіх храмаў у Вялікім княстве літоўскіх, налічыў іх каля 200.
Іншы даследчык Букоўскі называе яшчэ большую лічбу 320, што выглядае больш праўдападобна, улічваючы сведчанні сучаснікаў тых падзеяў. Каталіцкі аўтар сярэдзіны 17 стагоддзя езуіт Каяловіч паведамляе, што калі перад рэфармацыяй у Вялікім княстве налічвалася каля 700 каталіцкіх парафій, то ў 1576 годзе ва ўсёй Жамойці, самым каталіцкім рэгіёне княства, засталося ўсяго 6 каталіцкіх святароў, а ва ўсёй краіне католікі складалі толькі 1000% частку насельніцтва. На берасцейскім зборы 1596 году католікі, дакараючы праваслаўных за спробы заключыць саюз з кальвіністамі, гаварылі, што толькі ў Наваградскім ваяводстве рэфарматары спустошылі 650 праваслаўных цэркваў. У гэтым жа ваяводстве, гэта сучасная берасцейская вобласць, уключаючы Наваградак, Слонім, Нясвіж і Слуцак, якая складала асноўную частку епархіі праваслаўнага мітрапаліта, 600 сем'яў праваслаўнай шляхты толькі 16, ці нават менш, не прынялі навучанне Кальвіна. На вальным сойме ў 1563 годзе беларуская шляхта звярнулася да вялікага князя з просьбаю. Ішбы прысега шляхецкага і паспалітага чалавека не на образ маляванай анерыты, якой парвей была, але на імя Бога в Тройцы еднаго кажды подлуг веры свой закона хрысціянскага прысягал. У тым жа 1563 годзе магнаты і шляхта на чале з Мікалаем Чорным однастайны білі чолом, каб быў адменены параграф градзельскага прывілею 1413 году, які забараняў некатолікам займаць вышэйшыя дзяржаўныя пасады. Жыгімонт Аўгуст не меў вялікага выбару і 6 чэрвеня 1563 году падпісаў у Вільні прывілей, згодна якому достоинство и приложенство всякие до рады нашей на уряды дворные земские не только подданные костёлу римского обираны и прикладаны быть мают, але одинаковые и заравно всі рыцарского стану з народу шляхецкого, люди веры христианского, як у Литва, так и Русь, каждый водле заслуг и годности своей от нас, господаря, на место зацные и приложенство з ласки нашей браны быть и мают. У хуткім часе пасля гэтага ў сенаце Вялікага княства Літоўскага засталося толькі 2 католікі – біскупы Віленскі і Жамойцкі, прысутнасць якіх была замацаваная статутам княства, а ўсе астатнія былі евангельскімі хрысціянамі. Сярод іх можна назваць Стэфана Збаражскага, ваяводу Троцкага, Станіслава Паца, ваяводу Віцебскага, Паўла Сапегу, ваяводу Наваградскага, Васіля Тышкевіча, ваяводу Смаленскага, Юрыя Остіка, ваяводу Мсціслаўскага, Габрыэля Гарнастая, ваяводу Менскага, Астафея Валовіча, кашталяна Троцкага і падканцлера, Яна Хаткевіча, маршалка Земскага, Юрыя Зяновіча, кашталяна Полацкага, Яна Гайко, кашталяна Берасцейскага і іншых. Калі дадаць да гэтага спісу каталіцкага кіеўскага біскупа Мікалая Паца, які ў 1564 годзе стаў кальвіністам, і жамойцкага біскупа Юрыя Пяткевіча, стаўшага лютэранінам, то вобраз рэлігійнай сітуацыі ў Вялікім княстве будзе даволі адназначны. Шляхта ў Вялікім княстве Літоўскім, у адрозненне ад многіх краінах Еўропы, а таксама Расіі, складала каля 10% насельніцтва. Для параўнання шляхецкі стан у Францыі налічваў недзе 1,5% грамадства, і пераважнай большасцяй яна стала пад сцягі рэфармацыі. У яшчэ большай ступені гэта адносіцца да мяшчанства краіны. Мандат вялікага князя Жыгімонта Аўгуста на заснаванне кальвінскай царквы ў Віцебску пачынаецца такімі словамі. Прыслалі до нас бояры, шляхта, бурмістры, райцы і мяшчане тамашнія вітебскія, б'ючы чалом, абыхма ў тамашнім месте вітебскам дазволілі ім ка науцы дзецям і для хожэння іх ка слуханню слова Божого дом збудаваты і казнадзею ховаты. У Полацку ў той самы час летапісец адзначае, што не толькі мірсція людзі, но і ігумены, і чэрнцы, і папы, і дыяканы грэчаскага закона актыўна ўдзельнічаюць у стварэнні і развіцці евангельскіх цэркваў. Сярод 22 сеньораў, назіральнікаў за царкоўным жыццём у зборах, якія абіраліся з найбольш паважных членаў збору, прысутных на сынодзе ў Вільні, 11 чалавек былі шляхецкага стану, а другія 11 месцічы. Гэты сынод прыняў пастанову, каб у кальвінскую школу ў Вільні хадзілі дзеткі шляхецкіх і мейскіх станаў. Калі ў 1563 годзе маскоўскія войскі захапілі Полацак, Сафейскі пратапоп і са священніцы з браціяй все гарадскія і пасадскія священніцы благодарственныя спущающие гласы, избавлышыся і свабодзішыся ад лютарскага насілавання, те лютары адпалі святыя праваслаўныя веры. Цэрквы разарылі і іконам не пакланяліся, і паруганне чынілі вялікае. Такі ўздым рэфармацыйнага руху, асабліва улічваючы масавыя навярненні шляхты, не мог не закрануць і сялян.
І хоць гэты працэс ішоў значна павальней, што і не дзіўна, калі ўзгадаць знікомы ўзровень разумення сутнасці хрысціянства і поўную непісьменнасць беларускага сялянства, з цягам часу сітуацыя пачала мяняцца. Захаваліся дакументы, якія сведчаць пра тое, што ў некаторых уладаннях кальвінскіх магнатаў сяляне таксама вызнавалі евангельскую веру. Адзін з правінцыйных сінодаў пастанавіў, каб шляхта не прымушала сялян прымаць кальвінізм, але раіў сэньорам збораў, каб яны сваіх падданых прыцягвалі да слухання Слова Божага, самі з'яўляючыся для іх прыкладам. Імклівае развіццё рэфармацыі ў Вялікім княстве дазволіла ўжо ў 1557 годзе правесці пад старшынствам Мікалая Радзівіла-Чорнага першы сынод, сход сэньораў і міністраў збораў, евангельскае рэфармаванага задзіночання, як называлі сябе вызнаўцы кальвінізму ў Вялікім княстве літоўскім. На гэтым сынодзе быў абраны першы суперінтэндант, адказны беларускіх збораў Сымон Зак. Неўзабаве далейшы рост колькасці евангельскіх цэркваў у краіне прымусіў евангельскае рэфармаванае задзіночанне падзяліцца на 2, а пазней на 6 дыстрыктаў, рэгіёнаў, на чале кожнага з якіх стаяў свой суперінтэндант. Штогод дэлегаты ад кожнага дыстрыкту з'язджаліся ў Вільню на агульны сынод. Евангельскія цэрквы ў гарадах Вялікага княства нават задоўга да свайго юрыдычнага афармлення вылучаліся немалой місіянерскай актыўнасцю. Прымаючы веру Христовую, купцы і рамеснікі сур'ёзна прымалі словы Господа: «Ідзіце і зрабіце вучнямі ўсе народы». Гарады паўночна-ўсходняй Беларусі мелі даўнія гандлёвыя сувязі з Новгарадам Вялікім, Цвераю і Масквою, і разам з купецкімі абозамі на ўсход ішлі ідэі рэфармацыі. Як вынік гэтага, у сярэдзіне 16 стагоддзя ў маскоўскай дзяржаве пачало распаўсюджвацца евангельскае вучэнне. Адзін з лідараў гэтага руху Мацвей Башкін казаў, што яго настаўнікамі былі літвінін-аптэкар Матфей і другой літвянін Андрей Хоцеев. Калі маскоўскія духоўныя і дзяржаўныя ўлады жорсткімі рэпрэсіямі стлумілі рэфармацыйны рух у маскоўскім царстве, частка вернікаў уцякла ў Літву або ў немцы, дзе свабодна гучала Слова Божае. У гэты час Вялікае княства літоўскае перажывала ўздым не толькі ў духоўным жыцці, але таксама ў эканоміцы і культуры. І менавіта рэфармацыя стала прычынай гэтага ўздыму. Вучэнне Кальвіна, якое вялікую ўвагу надавала характару чалавека і рэалізацыі кожным свайго прызначэння, асабліва падкрэслівала важнасць якаснага выканання кожным сваіх абавязкаў і неабходнасць далейшага ўдасканалення майстэрства. Такі біблійны падыход да працы стварыў у Еўропе перадумовы ўзнікнення рынкавай гаспадаркі. Падобныя працэсы адбываліся і на Беларусі. Асабліва спрыяла гэтаму аграрная рэформа, літаральна змяніўшая аблічча Беларусі на працягу 16 стагоддзя. Ідэя рэформы, якая б дазволіла кожнаму селяніну быць непасрэдна адказным за сваю зямлю, належала каралеве Боне Сфорцы, жонцы вялікага князя Жыгімонта Старога. Актыўна падтрымліваў каралеву ў яе пачынаннях ейны духоўнік Лісманіні, адзін з прапаведнікаў рэфармацыі ў Вялікім княстве, які лічыў, што прызначэнне чалавека найбольш поўна рэалізуецца тады, калі ён мае сваю справу. Аднак рэформы каралевы Боны абмежаваліся толькі ейнымі ўладаннямі ў градзенскім і кобрынскіх староствах. На пачатку 1550-х гадоў Мікалай Радзівіл-Чорны, які лічыў Лісманіні адным са сваіх настаўнікаў, зацікавіўся пераўтварэннямі на землях Боны Сфорцы і ўбачыў эфектыўнасць праведзеных рэформаў, якія развівалі ініцыятыву і актыўнасць сялянства і рабілі сельскую гаспадарку больш прадукцыйнай. У 1556 годзе пачала працаваць спецыяльная камісія па падрыхтоўцы падобнай рэформы ў дзяржаўным маштабе на чале з віленскім ваяводам. Разам з ім працавалі пісар Вялікага княства Астафей Валовіч і адзін з непасрэдных выканаўцаў ператварэнняў ва ўладаннях каралевы Боны Пётр Хвальчэўскі. Камісія падрыхтавала уставу Навалокі, абвешчаную Жыгімонтам Аўгустам вясной 1557 году, якая на доўгія гады вызначыла гаспадараванне зямлёй у Вялікім княстве. Сутнасцю гэтай рэформы было меранне зямлі і яе класіфікацыя паводле вартасці, апрацаванасці і ўраджайнасці. Абмераныя землі падзяляліся на стандартныя часткі. Валокі – 21,37 гектара. Зямля ў карыстанні сялянаў пераразмяркоўвалася так, каб кожная сям'я атрымала адну валоку. Гэта ліквідавала цераспалосіцу і спрашчала падаткаабкладання сялянскай гаспадаркі. Такая арганізацыя землекарыстання дазваляла асвойваць новыя землі і павялічыць таварнасць паасобных гаспадарак, дзякуючы вялікім памерам участка і магчымасці выкарыстоўваць новую трохпольную сістэму земляробства. Адначасова ствараліся фальваркі, вялікія панскія гаспадаркі, якія павінны былі апрацоўвацца цяглымі сялянамі, так званая паншчына. Зямельная рэформа, або, як яе называюць, валочная памера, пачалася спачатку ў землях, што належалі вялікаму князю,
але пасля яе падхапіла шляхта, праводзячы памеру ў сваіх маёнтках. Валочная памера змяніла нават знешні выгляд вёсак па ўсёй Беларусі. Яны сталі больш буйнымі, з характэрнай забудовай у адну вуліцу. І гэты іх выгляд прынцыпова не змяніўся да сённяшняга дня. Яшчэ больш важным вынікам рэформы сталася павелічэнне грашовага абарачэння, бо большасць сялянаў была пераведзена з натуральнага падатку на грашовы чынш і таму мусіла звязвацца з рынкам. Акрамя таго, была ліквідаваная сялянская абшчына, бо сяляне атрымлівалі ў спадчыну ў сваё карыстанне валокі і выконвалі грашовыя і іншыя павіннасці паасобку, а не ўсёй вёскаю. Дарэчы, падобныя рэформы былі праведзены ў расійскай імперыі толькі на пачатку 20-га стагоддзя прэм'ер-міністрам Пятром Сталыпіным, які меў маёнтак каля горадні і на ўласныя вочы бачыў вынікі рэалізацыі уставы на валокі. Сама валока аказвалася настолькі трывалай гаспадарчай адзінкай, што нават у 20-м стагоддзі беларускія сяляне, набываючы зямлю, выміралі яе валокамі. Новая сістэма гаспадарання дала магчымасць павялічыць ураджай збожжа, так што жыта і ячмень пачалі вывозіць на продаж за мяжу. Ліквідацыя сялянскай абшчыны дазволіла развіваць разнастайную вытворчасць, асабліва звязаную з перапрацоўкай драўніны, бо частка сялянаў замест працы на зямлі пачала займацца рамяством. З'явіліся цэлыя паселішчы смаляроў, катляроў, гарбароў, шаўцоў, кавалёў. Усё гэта спрыяла росту мясцовага рынку і эканамічнаму развіццю краіны. Адной з прыкметаў уздыму ў эканоміцы стала стварэнне ў вялікім княстве аднароднай грашовай сістэмы. На пачатку 16-га стагоддзя на Полачыне ў абарачэнні былі галоўным чынам рыскія шылінгі, у панямонні праскія грошы, а на Палесе залатаардынскія дзірхемы. Але ў сярэдзіне 16-га стагоддзя асноўнай манетай ва ўсім княстве становіцца літоўскі паўгрош віленскай вытворчасці. Яшчэ адной характэрнай рысай 16-га стагоддзя стаў хуткі рост у Беларусі гарадоў і мястэчак. Калі на пачатку стагоддзя іх было толькі 48, то ўжо ў 1567 годзе налічвалася больш за 280. Гэтая урбанізацыя вялікага княства непасрэдна звязаная з імкненнем магнатаў закладаць гарады і мястэчкі ў сваіх уладаннях. Радзівілы, кішкі, пацы, сапегі запрашалі разнастайных рамеснікаў, перш за ўсё веруючых, і надавалі новым паселішчам магдыбургскае права самакіравання. Дзеячы рэфармацыі ставілі сабе за мэту клапаціцца пра пашырэнне кола людзей, якія займаюцца нейкімі рамёствамі. Сымон Будны ў сваім катэхізісе звяртаў увагу бацькоў, што павінны родзіцелі навчаць сыноў сваіх майстэрству або ремества якога пабожнага, або ад яго слушнае выжывенне потом мелі. Ён ставіў майстра ў адзін шэраг з настаўнікам, пастарам і ўладамі. Сярэдзіна 16-га стагоддзя гэта таксама імклівы культурны ўздым вялікага княства. Тут варта ўзгадаць хаця б тыя некалькі сотняў школаў, адкрытых пры евангельскіх цэрквах на працягу няпоўных 10 гадоў, якія далі магчымасць тысячам маладых людзей атрымаць прынамсі пачатковую адукацыю. Або сотні кнігаў, якія выходзілі вялікімі накладамі і пашыралі веды сярод жыхароў краіны. У рэфармацыйных друкарнях выдавалася не толькі рэлігійная літаратура, але выходзілі кнігі па гісторыі, геаграфіі, матэматыцы, філазофіі, паэтычныя і празаічныя творы розных аўтараў, пераклады замежных моваў. Князь Мікалай Радзівіл Чорны стаў распачынальнікам мецэнацтва ў вялікім княстве. Пра яго двары стваралі музыку Цыпрыян Базылік і Вацлаў Шаматулаў, пісалі вершы Мікалай Рэй і Андрэй Трыцескі. Нямецкія мастакі, якія працавалі дзякуючы падтрымцы віленскага ваяводы, увялі ў побыт шляхты княства партрэтны жывапіс. Мікалай Чорны стаяў таксама ля вытокаў славутых радзівілаўскіх мастацкіх збораў, першай мастацкай калекцыі ў Беларусі. Шматгранная дзейнасць віленскага ваяводы выяўлялася і ў палітычным жыцці краіны. Пачынаючы з 1556 году, Мікалай Радзівіл Чорны шмат увагі надаваў сітуацыю ў Прыбалтыцы, ведаючы перамовы аб далучэнні Лівоніі да вялікага княства і сумеснай абароне супраць маскоўскай агрэсіі. У 1558 годзе войскі Івана Жахлівага ўварваліся ў Лівонію, пакідаючы за сабой спаленую зямлю. Лівонія звярнулася да Вільні па дапамогу, становячыся пратэктаратам вялікага княства. Вайна з Масквою стала непазбежнай. Зімою 1563 году 200-тысячная маскоўская армія на чале з Іванам Жахлівым увайшла ў межы княства і аблажыла Полацак. Вялікі гетман літоўскі Мікалай Радзівіл Руды кінуўся тэрмінова збіраць беларускае войска і закрыў дарогу на Вільню, але дапамагчы Полацку аніяк не змог. У лютым 1563 году Полацак быў захоплены. Па загаду цара Івана усе, хто не хрысціўся па-праваслаўнаму, былі пасечаныя шаблямі або ўтопленыя ў дзвіне, мужчыны, жанчыны, старыя і дзеці. Усіх пазасталых палачанаў захопнікі аб'явілі палоннымі і пагналі на ўсход. У родны горад з іх ніхто не вярнуўся.
а сам Полацак быў заселены перасяленцамі з-за Масквы. Калі праз 16 гадоў войскі Стэфана Баторыя вызвалілі Полачыну, гэтая некалі самая заселеная зямля ў Вялікім княстве уяўляла сабою зарослую маладым лесам пустыню без людзей і без жывёлы. Да сённяшняга дня гэты край самы бязлюдны ў Беларусі. Такое развіццё падзеяў нарадзіла паніку сярод беларускай шляхты. На палявым сойме пад Віцебскам было прынятае рашэнне аб далучэнні Вялікага княства да польскага каралеўства. Але гэтым планам інтэграцыі рашуча супрацьстаяў Мікалай Радзівіл Чорны. На варшаўскім сойме ў студзені 1564 года, калі польскія дэлегаты і Жыгімонт Аўгуст узамен за дапамогу ў вайне патрабавалі ліквідацыі Вялікага княства і ўваходжання яго ў склад Польшчы, віленскі ваявода заняў адназначную пазіцыю ў пытанні незалежнасці сваёй краіны, не згаджаючыся ні на якія саступкі. У гэты час Мікалай Радзівіл Руды на рацэ Ула, маючы 4000 вершнікаў, разграміў 30-тысячнае маскоўскае войска. Пытанне пра інтэграцыю было закрытае. Незалежніцкая пазіцыя віленскага ваяводы каштавала яму поўнага разрыву адносінаў з каралём і вялікім князем Жыгімонтам Аўгустам. Некаторыя сучаснікі гаварылі, што Мікалай Радзівіл Чорны прымерваў для сябе велікакняскую карону, разлічваючы на тое, што Жыгімонт Аўгуст не мае нашчадкаў і таму быў непрыхільны да ўсялякіх саюзаў. Мы не ведаем, ці былі ў віленскага ваяводы такія пляны, хутчэй за ўсё гэта прыдумкі недобразычліўцаў. У лісце да сына ён пісаў: «Кароль вельмі неахвотна ад мяне гэта прыймае, але рэч паспалітая для мяне больш значыць, чым прыхільнасць гаспадара. Таму мала мяне гэта хвалюе». Віленскі ваявода называе тут рэччу паспалітую, гэта значыць супольную справу ўсіх грамадзянаў краіны Вялікае княства Літоўскае. Такая зацятасць Мікалая Чорнага не была дарэмнай. Гісторыкі аднадушна сцвярджаюць, што пастава віленскага ваяводы адносна уніі з Польшчай надавала сілу беларускай дэлегацыі ў Любліне ў 1569 годзе. І хоць Мікалай Чорны памёр 4 гады раней, бясспрэчная яго заслуга ў тым, што Вялікае княства не стала часткаю польскага каралеўства і захавала сваю самастойнасць.